Дзень каранціну ў Польшчы. Гэта 17 сакавіка 20 года. І апошні дзень, калі кармлю катоў, потому что сябры вяртаюцца. Я за іх вельмі рады. І яны будуць на двухтыднёвым каранціне дома, нікуды не будуць выходзіць. Опа! Ну вось, сваіх катоў будуць карміць. Зараз еду пакарміць катоў, паліць памідоры, всё по старой схеме. А таксама взяў вялікі заплечнік. Закуплю ім ежу, что будуць дома сидеть, выходзіць нельга. Калі у часе каранціну выходзіш на вуліцу і цябе зловяць, то чакае цябе штраф у 5000 злотых. Ось. Захада не самае прыемнае, таму сябры, канешне ж, будуць сядзець дома. Ну, на першы час падвезу ім ежу. Ну, а далей там ужо по іх сігналу буду пад'язджаць. Ну і пакідаюць яны мне ровар, каб таксама мог ездзіць не аўтобусам, а A to może poprawić. адзінаасобна, менш рызыка захварэць. Ось. На час каранціну гэта, бадай, найлепшы варыянт перасоўвацца на ровары. Найбольш, мне здаецца, такі бяспечна, таму калі у вас ёсць ровары, то спраўдзіце, ці яны у добрым стане, і карыстайцеся імі. Канешне, калі вам мусова кудысьці выйсці і на нейкую там адлегласць праехацца. А інакш, ну, сядзіце дома. Хаця, канешне, надвор'е цудоўнае, і зараз бы на які шашлычок паехаць. О, гэта была б тэма. Яшчэ наконт перасоўвання. Сёння прачытаў, што варшаўскія камунікацыі транспартавыя, грамадскага транспарту прапанавалі тым, хто мае праязны, прапанавалі замарозіць яго. Ну вось, да прыкладу, як я не езджу зараз у метро ці аўтобусам, і згараюць папросту дні. Вось можна замарозіць. Для гэтага дастаткова папросту даслаць мейл на электронны адрас гэтых камунікацыяў транспартавых і в гэтым мейле пазначыць нумар сваёй карты, свайго праязнога. І ўсё, вельмі зручна, вельмі класна. Напампаваў колы, памыў рукі. Можна ехаць у краму па прадукты. Але спачатку хачу вам яшчэ адзін момант сказаць. Вось вы бачыце Кастарама, адна з будаўнічых крамаў сеткавых. Я насамрэч здзіўлены, калі ўбачыў, што яна працуе, і таму не змог праехаць міма, каб не падзяліцца з вамі сваім меркаваннем. Вось, калі ласка, людзі ёсць, не шмат, але зараз паўсюль не шмат. Дык вось, спадарства, звярніце ўвагу на тое, дзе вы канкрэтна жывеце, ці у вас паблізу ёсць штосьці падобнае на будаўнічую краму. Калі я казаў пра тое, што варта ўжо зараз парупіцца пра спраўнасць свайго ровара, то варта таксама азірнуць, ці дома ёсць запасныя дэталі, ну, самай першай неабходнасці, скажем, для таго, каб перакрыць ваду альбо замяніць шайбачку там ці наогул кран замяніць альбо дожджык. Нейкі такі дробны рамонт, які уратуе ад нейкіх аварыяў, не дасць вам жыць далей без пэўных выгодаў. То бок, першае, зірнеце, ці у вас усё ў парадку дома, вось там што, газ, вада, электрычнасць, можа, дзесьці розетку трэба замяніць ці штосьці падобнае. Лепей гэта не адкладваць, зрабіць зараз. Ну і таксама нейкі дадатковы камплект варта мець, улічваючы, што, ну, вось я, да прыкладу, не ведаю, калі Кастарама зачыніцца, потому что, наколькі я ведаю, дазволена працаваць толькі аптэкам і прадуктовым крамам. Вось. А оказывается, Кастарама таксама, і гэта, канешне, ну, файна у тым сэнсе, што калі штосьці зламаецца, то можна гэта адрамантаваць. Але вы зірнеце, канешне, наконт вашай мясцовасці, ці штосьці ёсць падобнае, таму што на выпадак, калі будзе ўсё-таки абвешчаны каранцін, а гэта можа адбыцца нечакана, без часу на тое, каб падцягнуць нейкія хвасты, скажем, там цягам 300 дняў, а вось папросту цягам гадзіны альбо ад моманту абвяшчэння і гэтак далей. На гэты выпадак, канешне, варта быць забяспечаным. Ну, у мяне дома, здаецца, ёсць усё такое больш-менш. Ну і вунь, оказывается, Кастарама працуе. Ха-ха. Вось, таму мы едзем папросту па прадукты. Не забудь яшчэ пачак туалетнай паперы купіць сябрам. Вось усцешацца. Ну і сабе одну. Возьмем сябрам туалетнай паперы. Походу, я троху перестарався. А ще й ровер це вниз. Ну нічого. Я це башня. Хотя ні. До ровера. Ніфіга сабе я набраў. Ну, конечно, гэта не ўсё сябрам, трошачкі і сабе. Але столькі набраць. Хіба другі раз у жыцці набіраю столькі прадуктаў. Ку-ку. Słuchajcie, двері відчинені. Я только зайшов у двері. Заходьте і праз двері поговоримо. Бо я часто собі не поспів їх покормити, бо тільки зайшов. Першы кантакт з сябрамі. Хто б мог падумаць, прыехалі раней, ну, 15 хвілін не хапіла. Это я для вас купил. Все по классике. Я вам трошки больше купил, чем ты просил. Супер, так. Будем сидеть зараз і Помидоров тут купил. Яйки. Яйкі это 15. Дякую. Як кота не добре себе поводить, як ви. Так. Нормально, что-то вчора бесились, оборвался. До 21 улица, сегодня 17 якраз. І все одно ми розуміємо. Так. Ну, я купил вам банан, побольше. Супер. Не знаю, если вы кушаете, я вам масло купил. Так само, о, Я вам хлеб закупил. Так, як мне це это показать? Да, Забираем. Пивка тоже купил. О! Трошки эта курица потекла. Помыть. Посипаємо. Это все. Так, що ми зараз робимо? Ладно. Ну. І ще Тимон Бульба. І ще Бульбу зараз направить. Саме важне було доїхати до межі. Ой, капець, слухай, ми їдемо, як одна за другою країни зачиняються, один ж до другої, потім Німеччина з Францією зачиняє, один. Тож це нам більше видавалося на крок вперед, центральної з нами двері закопувалися один за одним. Ну, ми ж в європейські країни. Ось такі. Це те саме. У вас європейські країни. Так. Добре, ще зараз Бульбу надо. Ну, главное доехали. Это был реально самый крутой вариант. Вот у нас, знаешь, самих я у мама до межі пішки. Все. І треба було так робити одразу, не панувати, ні час, ні гроші, ні. Але ж ми сиділи вже з нормальним білетом до Варшави. Чувак, я три рази здавав білет. Я тройчы губляў грошы, то есть мне обещали першае, что рейсы будут, их не отменить, а другой кожны раз. И другое, что калі што, зварот 100%. Хера. Потом сказали, что треба было до 4 числа куплять. Да. Но это самое. Зловиш. А. 5 кіло бульби. Ну все, оставь. Оставь. Я як те саме. Что-что? Як штангіст. Наташа питає, як ти все допер. Я их поднял. Еще сегодня спина зранці заболела. Все, отдал сябрам ежу, а нейкі часам хопіць. Вось. Калі што, там будуць тэлефанаваць, пісаць, пад'еду, прывезу. У вас, гаспадарства, раю тое ж самае рабіць, кааперавацца, хто можа, дапамагаць іншым, там, выгульваць сабак, прывозіць. Привозить продукты, оплатить коммуналку, калі хто плоціць не праз інтэрнэт. Лепей дапамагаць адзін аднаму, асабліва сталым людзям найперш. Акрамя таго, што гэта непасрэдна дапамагае прафілактыцы, уласна пачуццю салідарнасці. Таксама адыгрывае вельмі важную ролю, таму што псіхасаматыку ніхто не адмяняў. Калі пачуваемся спакойна і ведаем, што ўсё будзе добра і што калі што, ёсць каму дапамагчы, то гэта станоўча адбіваецца і на здароўі. Фу. Ну што, паехаў дадому.